Зямля бацькоў, зямля надзеі нашай. Под такой назвай у вобласці прайшоў творчы конкурс юных карэспандэнтаў. Цырымонія ўзнагароджвання яго пераможцаў адбылася ў Брэсцкім дзяржаўным тэхнічным універсітэце. З маладымі талентамі Брэсчыны пазнаёмілася Марыя Тройніч. Новый конкурс юных корреспондентов присвечены году книги. Его организаторы – Брестская областная организация «Белая Русь» и редакция газеты «Народная трибуна». Удзел у конкурсе приняли школьники, навучэнцы установ сярэдняй адукацыі, таксама студенты. Усяго журы разгледзела 152 работы. Галоўныя умовы творы павінны быць написаны у публицистычным стыле и на белорусской мове. Основная цель вот этого конкурса – это, естественно, привить у молодежи любовь к нашей национальной белорусской мове. Потому что мова, она определяет принадлежность, она определяет статус государства. Работы оценивались у двух номинациях: «Мова, душа народа» и «Живу у Беларуси и тым ганаруся». Организаторы конкурсу признаются, выбрать лепшие творы было вельми складана. Гэты конкурс, мне здаецца, показал галоўнае, что молодые люди шануюць родное слово, любят свою батькаўшчыну и, что немаловажно, не боятся выказать свои пачуцці по-беларуску. Усе пераможцы были узнагароджаны дипломами и грошовыми премиями. Для многих ребят гэты конкурс только пачатак творчай дзейнасці. Я вырашыла прыняць удзел ў гэтым конкурсе, бо ў будучыні я мару стаць журналістам. На беларускай мове мне захацелася напісаць, тому што я заўсёды хацела выказаць праблематыку выкарыстання беларускай мове ў звычайных сітуацыях. Мой твор называецца «Нема народа без мовы сваёй». Зараз вельмі прыемна стаяць і трымаць у руке гэтую ўзнагароду. Я знаю, што я магу пісаць, я буду пісаць і будзем і далей старацца радаваць, мажліва, даже чытача. Лепшыя работы конкурсу «Зямля бацькоў, зямля надзеі нашай» будуць надрукаваны ў газеце «Народная трибуна». Марыя Тройніч, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.